Вітаночки, шановны. Вось ён гук пайшоў. Карцінка яшчэ не пайшла. А ведаеце чаму? Ніхто не ведае, пакуль я не распавяду. Справа ў тым, што я хацеў бы вам паказаць застаўку першую, хаця б адзін раз. Вось, дзіўна, што яна зараз штосьці усталёвае гульня, але гэта добра ўжо скончылася, літаральна секунду. Вось, тым не менш. Заўсёды ж прыемна глядзець, я не ведаю, як вам, але мне так дакладна, што ёсць нейкі мувік, застаўка ў гульні. Нешта падобнае. Так, бачу, ўжо ворнінг з'явіўся. О, і ў вас ён з'явіўся, выдатна. Значыцца, ўсё добра. Дуня Engine. Цікавая назва. Ніхто не пераўзышоў, пакуль што, шостую частку. Так, яно тут канекціцца, добра, што ёсць, мы пачынаем новую гульню, вядома. Нішто сабе, гэта што такое? Against all experience, no minimap difficult... жудасць. Без мінімапа, без нічога. Ого. Пермадест. Ніякага распаўна, калі паміраеш. The game is over when you die. Хардкоршчына. Субтитры польскія, так, гэта я памятаю. Ставіў. Пачынаем. Не, вось гэтыя два рэжымы для фанатаў, мне падаецца. Паглядзім. Десять тысяч до нашей эры. Ого. Центральная Европа. ВРВ, вітанушки. Красивым здобывать вогонь. 10 тысяч год тому. Магчыма, вядома, але такое. Наша крывя, наш народ. Ніка Вінджа. Калі правильно зразумеў, то Лепус можа на вечар падцягнуцца сёння, але заўтра наўрад ці. То давай сёння. Каннибалы. ВРВ, давай сёння 19. Не ўразіла мяне. Не ўразіла мяне гэтае. Мамонты ў цэнтральнай Еўропе. Сур'ёзна.
Так, 10 тысяч гадоў таму на цэнтральнай Еўропе панавала... Гэта ж быў ледніковы перыяд. Это ж павінен быць лёд. Да Італіі, да Альпаў важна. Я штосьці не тое кажу. О, ёпта, спецназ нейкі. Мамонто, блядь, як насрано. Ідем. А сесці? Ага, на це. Так, стопе. Як і заўсёды. Keyboard, маус, геймпад, інтерфейс, геймплей. Чакай, дзе тут змяніць? Контролем. Гэта я хочу на Ctrl, так. А вось гэта на C-шку, так. О. Так мне больше подходит. Соніка на слепість не було, у нас окуляри нейкі, ці камери в очах стоять. Ці то ми занадто мали, ці то мамонти занадто великі. Він каже, треба зловити малого мамонта чомусь. Ну, такие вы себе полевничие, что не могли опроч мамонта ничего зловить. У сраку пердаляку ему. Там чекпоинт был. Олдскул витанки. Скакать мы можем или невысоко? О, блядь. Ты серьезно? На тебе. Куда побег? А ну вертайся. Хоп. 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 Усё, нет? Затыцкал. Ось я мразота. Пойду пончиков набуду под такую тему. Давай. Я вчора набив собі коробку. Целую скриню. 14 і кольки там штук було. Вагіна пластику зробив. Ну я йому кумпя крихту продираю, каб яно з солью пропиталося лепше. Чуєш ти, це моя здобича. На тобі, курва, в око. Ось так ось. Мне не дают скировать. Что, знову скакать? Да ты жартуешь, у меня как дзида. Да. Распездалы. Мамонта проебали, тигру проебали. Добьется семья, мне куфар шмат. Ну так, я на всіх набував, це правда. Уяк 85-й віншую, дякую ВРВ. А 19-й по Варшаві, так. Тому що я, звичайно, жінку збираю, не 5-й, а 6-й, ось 19-й для мене найлепший час. Королі ніякі. Треба знайти Орос, землю Орос.
Ідем до Лінді. А я думаю, на ангельською будуть розмовляти. А оказується, у них ніяка своя мова. Так. Паколькі у нас ніякага рытуалу пахавання няма, альбо гэта праёк ёсць. Ж такі ёсць. Гэта добра, малайцы! Моя павага Ubisoftу. Дарэчы, тыгр бы спусціўся на раз-два сюды. Калі б хацеў нас забіць. Знайсці шлях да Орасаў, зямлю. А, заціскаць трэба. Мы мяса жрэм, каб адхіляцца. Гэта цікава. Дарэчы, гэта калі што налады графікі ультра. Вось такія яны ў 16 годзе былі. А механіка знаёмая. Толькі што камера. Камера трасецца. Ага. Это все збіраецца, так. Ну, карагоз. Лонгдарк і тут працуе. І раз сабі рукі ў яго. Камень разабраць просто ось так на раз-два. Не, тое, што, дарэчы, яны лут зрабілі такім лёгкім, гэта культ. Гэта прышпільна, то бок. Не трэба ебаць галаву нечым там сабе і гэтак далей. Просто трэба, узяў, пайшоў далей. Так, ВРВ, Long Dark ад Ubisoft. Слухай, ну. Хто б мог падумаць, правда? Так, ось каменчыкі руками хлоп-хлоп і гатова. Так, я так мяркую, што вось нам ісці трэба на маркер, на мінімапе. Тут же ж адкрыты свет, правда? Як вы звычайна ў Far Cry ёсць. Ага, а бок мы гэта ўжо не будзем збіраць? Не? Бля, то яшчэ збіраецца. Ага, я подумал, что тут вроде мне, а тут оказывается высветляется у нас уже стены. Хотя некая иллюзия только открытого света, коридор по факте. Так, open меню, ён каже. Так, мы можем зробить себе лук. Давай. Шикоўна. Оу. У нас нейкі неандерталец нават ёсць. Ну, типа, ёсць звесткі пра тое, што неандертальцы дажылі да гэтага часу, але такія. Тэарэтычна. Нейкі мотузок. Так, только не кажется, что зараз тут будзе нейкая ноч. Что там было? Чырвоная бачылі? Паляванне. Так, all due to use your heart and hunter vision. Я штосьці не разумею. Ты трапляць будзеш, не? Яна неяк дзіўна ідзе. Ты крыху ў правы бок стралу цягнеце, што?
Ага, то бок ён прабягае крыху, а потым уже памірае, зразумеў. Так, скура, плушч. Animal hide. А, типу, тут його сховиська гэтага козла было. Так, а там хто ходзіць белы? А шмырэць гэта амаль не фарык, нібы. Ну, такое, вельмі адрозніваецца, сапраўды. Хаця пакуль што механікаў вельмі шмат. Заўважна. Яны крыху адрозніваюцца, вядома, што балістыка абсалютна іншая. Гэта табе, бляха, не з гэтых страляць, бляха, з пісталетаў і усялякай вагнепальнай зброі. Толькі што цемнавата мне неяк падаецца, не? Ці гэта проста праз тое, што ў нас вечар, ці што, але незразумела пакуль што. Так, пад намі нікога няма. А во, ось там ёсць. За забойства козла даюць толькі 5 досвіду. Що ми тут кіпішу нарабілі? О, до речі, у нас стріли кончаються, 2 стріли тільки зосталося. Так, а что наконт подняття стрел? Я пам'ятаю, что я одну примазал, мабуть, яна недзе тут валяецца, не? Вітусы, калі што вітаночки, так, сапраўды цемнавата, неяк цікавей выглядае, цікавей. Ну, пакуль што нязручна, пакуль што ёсць некаторыя такія моманты не зусім зручныя. Трэба крыху прызвычаіцца. Хто там рве? Чырвоненькая тут. Лобешник. А, за хедшот 10 пунктов подает досвіду. Путенька. Разбираемся с этим козлом. Бачу, что что-то червоненькое было. Ты не подбираешь стрел, правда? Не подбираю. А, это кто? А, зато з трупа ён збірае страву. Гэта цікава. Там, ці то злева, ці то дзе? Драпежник был. А вось наша ахвяра. Так, яшчэ адзін, па сутнасці. Яшчэ адзін дзесьці павінен быць. Я думаю, дзе ён падзеўся. Тушечка.
А что ты робишь, птушечка? Гэта базовый лук. Не, ну тут зразумела, што гэта базовый лук. А уж патата, дзякуй. Закидай гранату, дзе б толькі яе ўзяць. Тут, мне падаецца, максимум говняком будзем кідацца. Так, я бачу, там бадзяецца. А, ён нас пачуў, на жаль. На пол з яго праляцела, ці можа трапіла. Хто паказаў бы. Была б добра, калі б індыкацыя была, ведаеце, такая невялічкае траплянне. Типу, ведаеце, як звычайна гэта бывае ў шутэрах, там вось гэта перахрэсце, скрыжаванне на канцы. Яно пачынае то павялічвацца, то памяншацца, калі трапляеш. Вось штосьці падобнае тут патрэбна было б зрабіць. О, вось ён ляжыць. А то незразумела, патрапіў ці не патрапіў, параніў ці нічога не адбылося. Знижка wszystkie donacje 1+1 гэта 3, прыхожу на кассу, дан почек. Не заходится, наебали со знижками? Я учора вось гэта 14 ці колькі там, 12, мабыць. 12, хутчэй за ўсё, пакуначак, 4 на 3 такі. Скрынка была. Я набыў за 14 златовак. 14,81, падаецца, ось так яно было. Тут я так разумею, нейкая сякера мне патрэбна распаліць вогнішча. Задачка, што я праебаўся. Ты танны я ўзяў з гэтым, з варэнькам. А, ты пантовая. А розніца якая? Та, ты ўзяў, напэўна, з гэтай з глазуру, там вось гэта ўсё, правда? Все красиво, 2 каменчики, як усё просто іх. 12 тысяч год тому. А гэты, слухай, мы наробім сабе паходняў і спальнік раскладзем ці не? А чугайнік нейкі каля вогнішча, каб вады напарыць. Бо я там бачу, там балота ёсць, там воду можна было б узяць. Смак и глазур мне танный так само и глазур. Я зразумею. На танных не, у меня нема. У меня посыпка была только с цукру. Чекпоинт, добра. Так, нам треба зробити походню. Угу. А гэта сякера. А чаму одна з 4, до речі? Што гэта лічба? А, апгрейды. Ага. Все, зразумеў. Апгрейд Rapid Fire Capability. То бок мы хутчэй будзем страляць. Потым нейкую дзіду можам зрабіць яшчэ. Прынаду. О, до речі, бомба ёсць, ёпта. Я ж казаў... Смердзючая бомба. Я ж казаў, нейкі гаўняк будзе. Так, гэта яшчэ дадатковы гэты... Як ён завецца, слухайце. Похвы, карацей, для стрэлаў. Guts bag. Кідай. Пакуль няма. Выбачаюся, пататыш, няма. Бачыш, яна яшчэ напісана, што не можа нам даць. Так, гэта мы сякеру робім. Ебать, моцны мужик. А, ну то бок гэта нават хутчэй не сякера, нейкая аблава. Угу. Все, подпалилися. Night Vision, кажу, подрубі. Пуршазда, гуастру дагва.
Ага, вось там. Тигрис. Які нас стежить. Штосьці... Чакай. Я думаю, штосьці не так. І потім узгадав, што звычайна лишь на 70 ставяць вось гэта кола агляду. Color quality... Refresh rate... Не... А чому NA? Неважно. Так, quality settings не. Advanced магчыма. Текстуры. Back. Во. Мышка, я ж звычайно так недзе гуляю. Во. Во. Значно лепш стало. Мы ж туды хотя б ідзем. А гэты, слухайце, паходня ў нас у руках. Яна што, бясконцая? Мы амаль што поўныя ўжо гэтым флінтам нейкім. Юдича. Ургі пурбідрам. Тось уцякаў да агню, кажуць. Цікава, што тут магло гарэць. А, вось тут ще спуск быў. Есть тут чуванішта комусьці галаву правілі. Ці ў кагосьці, можа, месячную. Хто яго ведае, хто гэта бег, правда? Так, воўк. Палу вінджа. Гуан. Вельмі цікава. Яким гэта чынам? Вось гэты з Лінджі. Валь. Давайте так, Ліндзя. Таугам. Хай будзе больш падобна на ніндзя. З гэтага племені хтосьці забіў ваўка. Бабок, чалавек не дурны. Штосьці разумеем. А я, дзед, што ты такое кажаш? А ты не слухай. Так, воўк. А яны, паход, не баяцца, ці супраць іх толькі вайна? Ляваюць як. Мне ўжо рэфлекс на гэта. А, слухайце, дык у нас паходня, яна вытрачаецца. Бачыце, яна каля рукі ўжо гарыць. О, прышпільна. Напісаў. Ты польскую не разумееш? Табе цяжка чытаць польскую? Дык а дзе гэты чорт вы? Во. Так, а мне нейкую зброю взять. Ага, то походню адразу скидаю. Йоу. Так, на Д. На Д? Что за нахер? У мяне не польска-амерыканская, у мяне вось гэтая гульня сама амерыканская, субтитры, якія яны тут выкарыстоўваюць польскую.
Ну, то як типу переклад той мови, на яку він типу розмовляє. Взяв, забив мені собака. Я ж кажу, хто забив того вовка, який моцний був. Юдича, Ургі, Пурбі, Драм. Цікаво, як він витримав 2 стріли в голову, невже він такий моцний? Чи гэта просто не по сценару, там і хер його заб'єш з лука? І нам треба, наприклад, прокрастися повз його, а не воювати з ним. Пал, Вінджа, Гуан. Льоха вітанки, ди крутиш 2, як йому походню тримати. Ну, як тримати гэты Ура, Гуар, Штаугам. лук, то так. Так, він же ж недзе тут був, правда? Во, ну карацей, я так разумею, што нам трэба ўсё ж такі пауз з ваўка гэтага цягнуцца. Бо я бачу, што сляды чырвоныя, якія там паказваюць, як рухаўся той чал, які забіў ваўка. Вось яны тут ідуць, бачыце, злева. Так, ну паспрабуем. А їх тут в'їбать кульки. Ще 2. І тут 1. Бляха, на шесті, я зовсім не розумію. Тоді ж то заховання доволі далеко. Чекай. Він мене почув уже, чи що? Трохи дивновато, не? Гэта лук. А прош лука? Куди ти повернувся до мене, срака? Недзе злева там рве. Чекай, а секира де моя? Это же не секира, секира. Добре, поспробуем. Стоит спиной до меня. Ты что, повис? Так, больше-менш зразумело. Кому ще пиздюлину надавать? Так, от косток отвалил. Мои костки. Так, зрозуміло. Цікаво, що... Ну, гэта хутчэй за ўсё і было просто скрыптоване, што нельга было забіць лукам.
Типу, давай навучайся карыстацца паходняю. Эй, володсуда. Куды хадзі? Я тебе порыкаю зараз. Скуру свою сюда давай. Ноговицы буду шить. І а што? Толькі сляды. Цікава, як ён бачыць гэтыя сляды тут? Яны яму смярдзяць, ці што? Ух! Моцны замах яшчэ ёсць. Гэта проста, калі што, заціснуў левую кнопку. Ліндзя блізко, каже ён. Ага, нам скакаць трэба ў ваду. Правильно разумею? Типу так. Типовая гэтая механіка плавання. Что мы тут маем? Карацей, наш першы босс гэта будзе вось гэты тыгр, ад якога мы збегалі. Зноўку штосьці вылілася. Там же скача галняшка. Что, костки? А гэта што? Так, подпалить. Ой, як. Это типа чекпоинт у нас, что? Низом у нас тут, вядома, нічога не будзе, гэта просто далі паглядзець, што мы, типу, я вам робім не просто калідор, а разгалінаваны калідор. Не. Ты хочаш сказаць, што я вось тут зараз паходню загашу? Ага. Так, Q, правая клавиша, и потом только подпаливать. Ага. Тебе треба призвучается. Мышненько, ёпта. Глядя на то, что походня у руца, все равно не активновато. Некие, бляха, сметники, те что это?
А углом так сушка-то можна забити чи ні? І все. Капець, хутко плаває. Майкл Фелпс відпочиває. Хто гэта? А, гэта той тигр ёсць. Оля, мы смярдзенне ягонае бачым. Цікава. Тут спыніўся, каб адпачыць. Ля! Там жывы чалавек. Чалавек, ты бачыў, там тигр ёсць? Там лосі завалілі. Але гэта, мабыць, не ліндзя. Гэта... Ян Торп. Ну, тоже магчыма. Таксама магчыма, толькі гэты стары ўжо чорт. Але я памятаю Аўстралію. Мельбурн, падаецца. Тигры! Азірніся, дурніца. Тигр за тобою. Зараз ён тебе з'їсти. Ля, что за тигр такий психованный, слухайте, только и забивает. Утром! Ось уходим. Ох, я б йому зараз дав би. Просто в эту пащу. Нормас, чоловіч тебе. Ух, глядите, який азадок у нас. Та ти шо? До речі, подається не неандерталець, тут будуть неандертальці особкам. Не, ну він просто падобны, вельмі падобны. Типу маленькі лоб, вялікія гэтыя брыва. Ну, я называюць, падаецца, брывяныя дугі. Прыгожае месца. Оч, патата, дзякуй. Ты ліндзя. На Орроспі? Але з Оросаў. Палу. Сашвалим шалам. Такар хасам. Я такар, а не ліндзя. Сайла. Айва. Тигри чавасу. Тии баямартис. Тикри удамдаф. Удамшаус. Я chcieć uszy, a udam. Ja na uszy zbierаю. Такар улимуан. Ку айка гвашта. Самотная? Ты одна? Или тебе як это чекать? Ми кауха. Ахатра. Хацей запрашаю на гэта, на вячэру. Ну, але ж зараз сняданак падаецца. Угуама. 11 злотых за 3 пончыкі, але гэта таго каштуе. Ну, гэта звычайная цана. Дубінкай по галаве і рабі сваю справу. Слухай, ведаеш, тут якая думка ў мяне? Так вось яна выглядае нібы на дзяўчыну нейкую і тыпу больш-менш праўда, але праз тое, што яна ўжо, глядзі, якія грудзі вялікія і там такія сцёгны былі у кадры, што ай-яй-яй. То мне падаецца, у яе павінна быць ужо сям'я добрая такая. Там 3-4 дзіцёнкі. Ягоды, чарніцы ці штосьці падобнае. А што гэта за пячора такая, ля, якія грыбы ў цябе, гэй? Ты калі апошні раз прыбіралася? Ты ж гасцей запрасіла да сябе, табе не соромна? Удам шаджан. Уинджа дамша.
Угуджара! Вудс Удам знищив усіх з Лінді, з її дому. Пальгуінджа! Удам забив надто шмат Ліндзя. А зараз усі Ліндзя без дому у Оросі. Сандамша! Да холери терміну, які я ще не розумію. А вуші тобі на що, дівчина? Але тут детки шмат не живуть. Може бути. Може бути і таке. Сакуим. Я допомагаю. Я допомогу. Лепш так перекладати. Правда, хто не розуміє, яни, типу, користаються мовою незвичайно, без склону. Така примітивна типу мова. Я не допомогу, там було написано літерально, а я помагать. Типу такого. Короче, нам треба зараз буде зёлки ніякі збирати, правда ж? Знайти зелене листя. Так. І загоїть рано ось гэтай дзяўчыны. Паладзін, вітанкі. Раней трава была больш зялёная, і цыцкі ў дзяўчат былі вялі... Тан... Ебать. Няправда, наконт цыцак яны заўсёды ёсць і малыя і вялікія. Што ты не кажэлі, дзяўчыны? Што, бля, калені падпаліў сабе, ці што? Не барака ты. А гэта... Reward Stash. Так, is a place where extra resources and dice just out for you. Шукай гэтыя штукі, краці ўсё, што мы знайшлі на сваім шляху і што не ўлазіць нам у кішэню, можна пакінуць вось у гэты іраборы. Тыпу, гэта ў нас куфар на базе. Цікава, глядзі. Я ось такога ніколі не бачыў, калі б нейкія дзьмухаўцы, хаця гэта не дзьмухаўцы, але проста падобныя тыпу кветкі, росли побач з такімі вось грибамі. Гэта што такое? Гэй, геймдизайнер. Ты адэкватны ці што? Ось тое, што ён грыбы пасадзіў у цені, гэта добра, гэта правільна. Ля. Не, ну, аддаю належнае. Слухайце, ўсё ж такі юбісофтаўцы добра так намагаліся перадаць атмасферу старажытнага сусвету. Адзінае, што чаму яна намалявала вось гэтых ворагаў. Удам, ці як яна назвала таго правадыра, які напаў на яе племя. Хутчэй за ўсё там ён. А мы выйшлі з гэтай пячоры, правда? А гэтай кветкі нам не трэба? А я пазбіраў бы і за пару бы гарбаткі сабе. Гарбатка сагравае, я ведаю. Няблага, няблага. Пакуль што гульня, шчыра кажу, чапляе. Зелёнае лісце. Тут усё зелёнае лісце, алё, гульня. Куды ты нас да сабе пасылаеш за нейкім лісцем невядомым? Гэта што, тыпу секвоі? Вельмі падобна на секвоі. А калі гэта секвоі, то чаму гэта цэнтральная Еўропа? Я штосьці не ведаю пра расліны. Гэта ж павінны былі быць нейкія сосны, не? У Еўропе ж не растуць такія. Бо па гэтым... Па кары яна колерам нібы сосна, але па структуры яна нібы дуб. Вось толькі лісце хвоя. Гэта ліственніца нейкая. Так. Ой! Слізнули. О, бляха. Механіку зрабілі з гэтымі крукамі зачэпнымі. Так. А людзі ведаюць пра старажытную расліннасць. А яна не такая ўжо старажытная. 10 000 год гэта... Ну, нібы нядаўна. У межах эвалюцыі гэта ўсё вось было вось тут побач. Эволюцыя ж не ідзе такімі хуткімі тэмпамі, каб праз 1000 год. Што гэта за гукі былі?
Дзічына. І во, гэтыя дзвешчы. Ось, то бок... Расліннасць так хутка не развіваецца ў сваёй разнастайнасці. З 10 000... Ну, за 12, калі быць больш дакладным. Дакладна, тым больш, што з пункту гледжання ўвогуле развіцця чалавецтва мы ж як від, як гатунак на гэтай планеце, мы ж моцна запаволілі эвалюцыйныя працэсы. Мы ж стварылі ўжо вось 10 000 год таму, як... Хто гэта ляжыць? Бо прыблізна вось у гэтыя гады чалавецтва пачало вельмі моцна развівацца, апроч стасункаў родаплемянных. Мы сталі развіваць стасункі ўжо дзяржаўныя, таму што ўжо хутка з'явіцца міжморская дзяржава. Падаецца, не міжмор, як і насярод... Ой, міждуречча. Кто ты? Ух, блять, я зловил плюху. Так, мало бяжи до яго. Іпатіўскі. Что, допиздился? Пікалі, што з прафесіяналам лонгдарку звязаўся, алень ты. Бля, у яго які лоб малы. Это больш на неандертальца падобна, хаця просто намешана крык. Крацей, што? Серадзіне Толкінаўскі. Так, серадзіне гэта адтуль, праз гэта і выпраўляўся. Вось, крацей, вось гэтыя першая не краіна, першая дзяржава вядомая чалавецтву. Ці нахер? Чуеш ты, говно? Зараз я з'яму кавалак мяса, потым цябе заб'ю. Говняшка ты. Прыгожая котка, але ж мне акурат такія нагавіцы патрэбныя. Люблю рудыя плямкі на нагавіцах. Гей ты, галніна. І тут нема? Так, там я бачу. Ходзіць нешта траважэрнае, а гэта... Не зусім тое, што мне трэба. Хтосьці скуволіць. Так, добра, слухайце, бляха. Вядома, тут стаўку зрабілі на тое, што мы будзем лутаць. Блядь, ты яшчэ. Не, гэта безглузда было зараз. Я разумею, для чаго гэта зрабілі. Тыпу, паказаць табе, што, курва, аглядайся паўсюль, бо ты тут непажаданая асоба. Вось, і ўсё для цябе небяспечнае. Ну, паспрабуем трапіць. Нібы трапіў, але ж не. Скончыць думку, карацей, чалавецтва надта моцна запаволіла эвалюцыю, бо мы з сваім гэтым штучным адборам усё запсавалі. Акурат такі 12 000 год таму мы пачалі выкарыстоўваць земляробства. Першыя спробы адбыліся. Галаву хтосьці адгрыз.
Ці той гэта чорт адгрыз галову яму, ці што? Незразумела. Так, у нас яшчэ трэба 2 гэтых раслінак. 2 раслінкі знайсці. Вось, а таму з'яўленне новых відаў надта запаволілася. А ўжо, што тычыцца вось такіх вось дрэў, уяві сабе, гэта ж колькі можна чаўноў нарабіць з такога дрэва. Вось так сякаеш яго, 1, 2, 3. Ну, карацей, адно дрэва 6-7 чаўноў. Так, кажа, тут шукай. Добра, давай пошукаем тут. Ля, а што гэта за сетка такая? Тут што, рыбаляць? Серьезно? Што ты, маленечкі, што здарылася? О, я на мінімапе толькі зараз заўважу, што ёсць жоўтая зона, дзе мы мусім шукаць нашу расліннасць. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вось гэта я праебаўся, вядома. Вось так. Пакуль не з'явіўся Ленін, не прыдумаў Украіну, дзіця не існавала. Я нешта пра гэта забыўся, слухай. Альтэрнатыўная гісторыя. Гэта тое, што яшчэ не вывучаў. Так, драпежніка забілі, там, мабыць, нам тут бяспечна больш-менш. Адзінае, што гэтыя вось птушкі, якія лётаюць вакол нас, нішто сабе тут косткі проста валяюцца. Слухай, да возьми ты нешта ў рукі, а, свае, каб проста даць ёй у дзюбу хаця б 1 раз. Бо задзяўбеш. Мне падаецца, яно нарываецца. Дзе гэтае гаўно? Это некая козуля, только что с рогами. Жудасна. Гэта жудасна, але ж гэта вось тыя канібалы, якія накідваюцца на тое племя, да якога мы адносімся. Стой! Ну куды ты побегла? Мне падаецца, з гэтых рагоў можна шмат што зрабіць. Тут же ж ёсць такое, што ты з рога нешта робіш, а не толькі са скуры, правда ж? Гэта не добра. Не хоча яна паміраць, то добра. Ухваляю. Кыш, малеча. Вось мне цікавіць вось гэта. Давайте яшчэ праверым на всялякі выпадак. Это просто кветачка. Але я спадзяюся, карысная, бо яна адзіная, якая расце тут. Да ты шо? Мы падпальваць стрэлы можам сабе. Вось гэта дык навіна. А чаму чырвоная гарыць? Пахошчы нейкія тут. Так, Димон, вітанкі. Прышпільная гульня, слухай, Олдскул таксама, вось, бачыш, зверху тое самае пісаў, вельмі раю пагуляць, то бок. Я разумею, што мы не адразу, але ж дайшлі. Ну, тое, што яна незвычайна ўжо зараз, гэта заўважна. Крыху па-іншаму механікі ўсё працуе тут.
Поляванне, хто там у нас? А, я подумал, тут пешара нейкая. Давай, паузи. А кто тут? О, ля! Ще канібали. Что ты, блядь, не тут, а? Шмыравшие черти. Моя стежка. Вас сюда не кликали, уроду. Ну, олень натуральный. Ну, я тут стою, а ты тут бегаешь. У танках нейкая хуета новая. А я там чуў, што скрыні нейкія выклалі з новымі танкамі. Глядзеў Шокер са стрым пазаўчора ці калі. Вось, і штосьці ён там не надта ухваляваў гэтыя танкі новыя, апроч аднаго. Карацей, натуральна хуета. Там людзі пісалі Шокерексу, што марна яны гэта зрабілі, бо такімі скрынямі адаб'юць ахоту хутка у людзей набываць іх. Ну, тому што бессэнсоўна насамрэч там. Медведь быў у гэтых скрынях, нейкая новая нямецкая ПТ, такая не вельмі добрая, але мне падалася, што хто любіць такі геймплей, таму добрая будзе, таму што 440 альфы было. І вось, і 6,17 секунды на... Што гэта такое? Дубу. Вольна майспа. Заціснуў рану. Пажаваць і я мог. Ай. Не, ну слухай, это ж просто не гульня, а шэдэвр, імерсіўненька. Ну, хто любіць, то так. Я насамрэч, ну... Тут ж трэба разумець, каб з гэтым разабрацца, патрэбна і ці падабаецца, ці не падабаецца мне, калі так ужо дакладна казаць, мне патрэбна зразумець баланс, ось як у Лонгдарку. То бок там жа ж механікі, магчымасці, штосьці падобнае, так? Толькі няма мілічнай зброі. Вось няма гэтай сякеры, якой ты б'еш за гэтых па галаве ворагаў і гэтак далей. Вось, і калі ўсё збалансавана, то, вядома, гэта будзе выдатна. А калі гэта будзе нешта такое ў сеттингу проста вось гэтых зброй, якія, магчыма, тут дзіда, сякера і лук. Пры гэтым нацягнута на фаркрайны звычайны сюжэт, ну, гэта будзе недарэчна. Бля, ну гэтыя вушы мяне проста хвалююць. Чал, ты разумееш, навошта і вушы, ці не? Што гэта ўвогуле такое? Такар, знайдзі братоў з Ліндзі і распавядзі ім, што мы тут сядзьмом. Так, гэта мы лакацыю, так разумею, знайшлі. І штосьці я... Оу, тут такая мапа нават цікавая, ачмурэць. Мы тут, вось тут мы бадзяліся. Изи. Козульки это изи. Медиум. А вось гэта олень уже. И гэта олень. А чаму тут, дарэчы, не показали нам гепарда того? Ну там ён быў такі, не то гепард, не то рысь нейкая, незразумелая, але ж так, што мы можам скрафціць? Ён нам кажа, дзіду можам скрафціць. О, май. Падкажы, Old School, вось каб атрымаць максімальнае задавальненне ад гульні, мне пракачаць трэба будзе
спачатку просто усю зброю, альбо падымаць, апгрэдзіць то, што ёсць. Як ты лічыш, як падкажаш? Гэта у нас... Ну добра, як-небудзь потым. Так, што табе не падабаецца? У кожнай жанчыне павінна быць скрыначка. Разыначка. Іх часам кажуць. Маленькая, зморшчаная. Але смачная. Так. Дзіда. Слухайце, я ўсё ж такі дзіду зрабіў. А ўжо не буду чакаць, пакуль там олдскул. Раздупліцца, во, хавы, кажа. Ну добра, значыць, я добра вырашыў, што сам. Ось. Потым трэба Southstone, South Dastroke, Такарс Киев. Level 1. Ой, толькі не кажыце, што нам трэба нейкую базу прамацоўваць яшчэ. Цікава. Оу. А гэта што? І калі свае скілы я разумею, што гэта такое, а гэта што? Мы ж за яе гуляць не збіраемся. Але досвід яна патрабуе. А, гэта яна нам будзе падсвечваць расліннасць наўкола нас. А гэта... Яно на 200 крокаў наперад і вакол сябе, карацей, ён бачыць больш актыўных поінтаў. Так, націснуць C, один хелсбар. Без, я так разумею, без сродкаў. Ага, гэта добра. Вось гэта вось цікава, то бок мы не вытрачаем ресурсы на адхіл. Hold C to heal yourself while sprinting. Use the default recipe from the food menu. Ну, гэта такое. А ще один бар. Так. Можа быць 6 це агулам. Пакуль што я не знайшоў праблем з ресурсамі, то будзем прапамповаць вось гэтую. Так, я гуляў 100 год таму і з лукам і кап'ём гуляў, і прашчу потым зрабіў наадварот. Звычайныя куфары ніхуя не даюць, іх ніхто не купляе апроч кітайцаў. Ім трэба выдаваць хаця б бескаштоўныя скрыні, каб тебе можна купляць да гарантаванага танку. Так, ну мы дзідаю зараз карыстацца не можам. Смарка катакар. Што ты там каркаеш? Ты ж не крумкач. Смарка тарката. Так, чакай. Там штосьці ёсць у гэтай пячоры? Нешта мы зноўку ў гэты... Цемнавата, слухайце, ну ж у жыцці ж вока прызвычайваецца да гэтай цемры і значна святлей становіцца, а тут... Нібы мы ніяк не прызвычаемся. Ну, мы адсюль прыйшлі, правда, там быў гэты... Не. А што гэта за пячора такая? О, а іх што, можна неяк... Кай. Так. Давай хиляйся, хлопче. То... Так, конечно... А на што гэта? Димон, дзяку величезны. World of Cinema, вітаночки, вітаночки. Вельмі добра, што? Свет синематографу. А на што мы збівалі яе? Давай яшчэ туды паглядзім. Пра гэтых сталактитаў нічога няма. Дарэчы, я не памятаю розніцу сталагміт і сталактитны. То да чаго, чаму і адкуль. О! Ці гэта абсалютна іншая пячора нейкая.
Так. Одна стрелка только. Кости тут есть. Червоненькая. А, червоненькая гэта і казулек нават позначае так. Серьезно? Дивновато, дивновато. Грибы не избираются. Я не памятаю, ці я... А, гэта... Орол. Ці я упалёўваў гэтых аленяў белых. Хоць раз. Але гэта казанейка, хутчэй, а не алей. Нормас. Это кто? Лиса, собака? Кто это? Так, так, так. Сталактит на столе. На столе. Сталагмит. Я хаве, щиро кажучи, які там канчат, актит, цитит. Мне падаецца, і гэтак, і сяк можна казаць. І гэта будзе па правілах. Та не толькі што чым называць. Што зверху, што знізу. Пайшлі вон, мой парсюк. Я вам дам шакалюгу. Я спадзяюся, толькі дзіда, што не ламаецца. Холера, бляха. Арганізаваная, бляха, нейкая АПГ. Парсюка вырашылі забіць. Дзе ён, дарэчы? Я хочу забіць яго. Парсюк гэта смачна ж. Бля, хутчэй за ўсё ён пабег ужо кудысьці так далёка, што проста не знойдзеш. Так, сталактит зверху, сталагмит знизу. Так, я про тое, што поруч памыліўся, напісаў одно і тое ж слово просто по-рознаму. Крацей, паўз такое ты не можаш прайсці, бо гэта ганьба. Боже, квітаначкі, рада цябе бачыць. Вчора глядзеў твой падкаст. Твой падкаст глядзеў з гэтымі, бляха, чакай, як яго. Першы гікаўскі, во. О, ля, тут скрыню нейку паказвае. Парсючок. Та чакай ты, божах, на пабег ён. Можеш яшчэ зайти барадой пачынаў глядзець, не даглядзеў. Пачынаў глядзець, мабыць, не, сёння не атрымаецца, бо сёння ўвечары будзем гэтага гуляць Radio or Not. Лепус разам з ВРВ будуць мяне вучыць, як правільна стрыміць і гуляць у гэтую гульню. Нібы тут недзе. Що ти геркаєш? Я тобі геркну. Так, чекай, вось недзе тут, яно показує, типу, на древі? На древі, так.
Ага. Магчыма, вось так? А як яго збіваць? Ну, іншага немагчыма было. О, у нас футбол! Мы гуляем у футбол. Тыц, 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 тыц. Стой. Олег, тебя бяры. Спыніся. Ебали. Что за собаки тут носятся? Хотя я только вытратил зря марно эту стрелу. Хотя я як турыстнікі, хаджу, оглядаюся. Давай уже до задачак ближэй. Так, на усяго нейкія 3 гадзіны, сапраўды там. Часу не змарнуеш, карацей, на гэта ўсё. Не, так агулам інтэрв'ю, якія робяць айці барада, забыўся, які ягоны імя ўжо. Яны цікавыя, што не кажы. Дарэчы, вось і гікаўскі слухаць было цяжэй. У нейкім сэнсе. Это что там такое? А, ледовик! Что? Кто? Блять. Чуешь ты, Пумба? Ночь надыходить. И что? A dangerous place. Visibility is low and more predators come out to hunt. Треба будзе рабіць паходню, кажуць. Ну, ёсць сэнс у гэтаму ўжо. Всё, здох і здох. Собакі. Ну, бляха, багата, слухайце, драпежнікаў. Вельмі шмат. Так, для аутыстаў свае 2 куфры зарабіў, больш не зайду. О, яшчэ нейкія кветкі. Блакітныя. Кто тут бежит перед нами? Зулька. О! Не герками тут. Ишь ты, говно. Так, и все. Так, 8. Олдскул бомбанул. Спочуваю. Спочуваю, дороженький. Говно здарається. Не приймай до серця. Кислий обвіслий. Боже, жудасний як. Ну, таки поглядел на меня, ёпта, не, я бегать отсюда пойду кудись. А это что такое? Слухайте, ну Дида это имба. Дида добра так лупендить. Мне подобается покуль что. Правда, то есть я керую добра так по волках заходила. Падаецца, супраць ваўкоў лепш выкарыстоўваць. О, я бачу там агеньчыкі. А гэта ворагі перада мной ці хто? Давай палякуемся пакуль што. У нас адзін гэты кавалачак. Так.
Хлопцы, вы адкуль? Вы мясцовыя? Ага, я зразумеў. Загрызлі хлопчыкоў. Так. Хлопчыкоў загрызлі. Там быў нейкі пытальнік. А паколькі мы нашчадкі вялікага Геральта, пытальнік гэта абавязкова. Угу. Это у нас новая локація. Цікава, чаму яго пытальнікам адзначылі. Что там ще такое, бачите, ляжыць на камнях. Так, давай поглядим. Шу. Вот это хуткость, вот это бляха. Что с тобой, голова болела, ці что? Залутаць нельга, даследаваць нельга. Ну так, ён не выглядае як фізічны аб'ект нават. Так, нас туды заклікаюць. Я правильно разумею? Так, як зараз підняться? Ось тут уваход, добре, давай. Зачепіліся. Так, Максим, у 6-ю гуляць не плануеш? Я чуў, там распрацоўшчыкі кружанжа навалілі. У 6-ю? Мы ж яе першую праходзілі. Ты што, забыўся? Шановненькі Порбай, заходзь на Ютуба. Усё ж таки карысная рэч, калі ты бачыш гэтыя захаванні. Балі. Сабакі. Просто у мяне ж на Ютубе створаны плейліст з усімі часткамі, якія мы праходзім па Far Cry. І мы ідзем, план быў такі, што мы будзем ісці... Козолька! Выбачаюся, але твоя скура не спатрэбіцца. Не спатрэбіцца. Ще раз вибачаюся. Вось, і краце, што хацеў сказаць. Там плейліст. Мы пачалі з 6-й часткі. І думка, чаму мы гуляем увогуле ў Far Cry, тое, што мы ідзем ад апошняй часткі да першай. Crafting меню, use Grappling Claw. І мы толькі так потрапім туды, куды потрапім. Я бачу ось это. Мы можем кідаць нават дзіду. Так, мапа. Я нешта тут бадзяюсь, як придурок вось тут, а мне трэба вось сюды. Какие это что за рыки? Это волк? Ходім, вовчина скоро мені, мабуть, не хапає. Ну, давай, ще. Хоба, стрейпусь. Не трималося. Но наступним разом тримається лепше. Ти ще потренуйся. Тільки футро нове собі одрасти, а потім вертайся. Так. Так. Сюда ходи, говно. А, я думаю, што гэта колеры у нас змяніліся. Оказывается, гэта у нас раніца надыходзіць.
Хтосьці загрыз яго ці не? Ще хто? Вылюдкі, бляха, блахастыя. Я вас усіх на ремені поражу. Ты свой ці хто? Свой. На лобешнику намалявано тое саме, што мені. Так, дзякую, не бачу, як яна... Мае меркаванне на ейны конт. Яна пакуль што, на мой погляд, лепшая з усіх частак. Вось шостая, яна мне больш за ўсё спадабалася. Па-першае, вельмі спадабалася балансам дынамікі з вось гэтых перыядаў, калі ты нешта можаш даследаваць, і экшона. Мне, ну, гэта проста, па-мойму, было. Потым... Што ён там раве? Вось. Потым мне вельмі спадабалася, што зброю можна пракачваць у незалежнасці ад таго, Шо, бля, не чакаў? Як табе? Ваншоты. Вось. То бок ты можаш прапампоўваць сабе гэтую зброю. Пры гэтым пры ўсім сюжэт. Ну, не магу сказаць, што бездакорны. Але ён значна лепшы ў адрозненне ўсіх частак, у якія мы гулялі. Вось проста лепшы. Мы ж вядома пагуляем у прайме. Сюды хадзі, ваўчына. Вось. Таму прышпільна. Плюс спадабалася перамяшчэнне па мапе. Вельмі зроблена добра. Усе транспартныя сродкі можаш здабыць проста з першага дня. Літаральна. І узяць тое, што табе больш за ўсё падабаецца. Унці? Taruinja Gauha Waidata. Tasuinja. Suwantar Samhi Suhagwan. Куди пішов? Ніякі Веня комплітит. Я ніякого Веню не пам'ятаю. Так, я краху заблитався. Що до чого тут? Журнала ніякого нема. Но Коті Bonfire. Claim his... Easy. Карацей, нам даюць намёк на тое, што мы можам зараз пайти варожы лагер абрабаваць. Чакай. Так, што яшчэ па шостай частцы дадаць? Тое, што мне спадабалася, гэта ёсць сапраўды цікавая зброя. Элітная. То бок яе варта шукаць. О, белы дзік. Не, звычайны дзік. Та чакай ты, кныровіна ты. Бежим. Ты, блядь, хто? То бок там па гэтых пячорах, памятаю, лазіш. Гэтую, хай сабе і не вельмі складаны рэбус вырашаеш. Карацей, ну, мне спадабалася. Збочная місія вельмі цікавая. Вось там была одна місія. Я дасюль узгадваю, як дзеўчына, гэтая мастачка. Яна такая: слухай, у меня тут ёсць транспорт адзін, які мне сэрцу дарагі. Але ў мяне скралі гэтыя касцілью. Ось, давай прыцягні. Ты прыходзіш туды, там, блядь, танк. І ты сядаеш на гэты танк і ебошыш проста на ўсю моц, таму што ён хуткі, ён спрытны, карацей. Гэта прышпільна. Потым прыганяеш, яна яго размалёўвае ў ружовы. Я не ведаю, ці я правільна зрабіў, але ён убягаў ад мяне, таму гэта рэфлекс. Сяды.
Дзіда яму просто паміж вачэй. Забіў. Гаўно. Не, цікава, што іх было лягчэй забіваць сякеры. Дик пик. Анти, гэта тётачка Луіза Пашкевіч, ну амаль што. Толькі перша... Павінна была быць літара A. Так, гэта што такое? Тут мы адпачываем. Тут... Чакай, гэта мы што спачатку пачынаем? А, ну хаця 5 стрэл ёсць. Так, чакай, а як крафт зрабіць? Во. Можна дзіду мне падняць на ўзровень? Не можна, таму што North Cedar нейкі патрэбны. Паўночны кедр. А, паўночны кедр. Так. Ага, пер'я 2 штукі трэба, то бок мне трэба забіць будзе птушачку. Так, гэта што? Давай, пампуемся. A deadly throwing shard made from sharp bones. Капала шард. Бля. Не, карацей, кідаць можна. Так, я мяркую, што то, што мы зараз скрафцілі... Вось, то бок, гэта нам спатрэбіцца... Наступны ўзровень мы атрымаем, калі ўжо дойдзем да іншай нейкай лакацыі, дзе будуць гэтыя... Ой, май, яках, вось гэта трэба зараз так. Дзе будуць у нас, карацей, гэтыя матэрыялы, той самы кедр ці нешта падобнае. Такар. Слухайце, 5 стрэл, хаця я прапампаваў зараз сабе. То бок, пакуль мы не дойдзем да той мясціны, мы адсюль будзем пачынаць пастаянна. О, боже. Так, невядомая лакацыя. Халер, гэта крыху... Не, я так не вельмі люблю. Мне гэтым вось і падабалася Far Cry, што вельмі ўсё дынамічна. Ты памёр, недалёка адрадзіўся і працягваеш экшон свой. А тут прыходзіцца вось такой справай займацца. Такое сабе. Усё, толькі рэзервы націснуў, п'яныя вылеткі пайшлі за куфрам, потым у рандом. Ты бедалага. Пакутуеш у гэтых танках. Казолькі, прэч. Я іду. А тут, дарэчы, нейкая схованка ёсць. Толькі дзе яна? На дрэве? Не, на дрэве не бачу. Та халер па ім. Бяжым. Па сцежцы. Цікавая халера, на метакрытыку гульні 4,1 з 10. У 6-й часткі, типу, такая нізкая ацэнка. Так, гэта жудасна. Не, яна не заслуговуе такую нізкую ацэнку. Мне яна спадавалася, бля, ну я паставіў 9 з 10. Шчыра кажучы. Ну, таму што гэта амаль што не адзіная гульня за вельмі доўгі час, у якой я зрабіў усё, што было дадатковага. Разумееш, што бок не проста прайшоў яе ад пачатку да канца, паглядзеў сюжэт, але я літаральна не зрабіў на ўсю гульню, вось проста калі я прайшоў нават усю, я ўсё роўна дарабіў дадатковыя задачы, павызваляў усе кропачкі, пазнаходзіў усе абсалютна рэчы ў ёй. Я не зрабіў толькі 2 задачы, 2 місіі, якія там былі ў мяне. Вось, гэта
Тут ще змеи есть. А где ты есть? Во. Отрута. Так, ну, уджалила, и что? Так, сам удам волосы throw poisonous bombs on you. О, нават пчелами не могут отрутить. Dropped fumes outside. Rot fumes outside the Udam homeland. Poison will drain your health. Eventually wear off. There must be an antidote recipe somewhere in this world. Ось оно что. Шукай. Аля, я не трапляю. Дзідаю. Не, ну я лепш зараз уже помру, каб не было гэтага эффекту. Але гэта такое сабе. А лутаць? А лутаць ніяк. Все зразумеў. Карацей, абходзім гэтых пашвар далёка. Так, хлопцы, што у вас тут? Дзе вы тут? Як вы тут? Нейкія зёлкі сохнуць. Пячэра што я? Нічога нема. На дзіду нават можна падпаліць. Каб было наўкола ўсім страшна падыходзіць. Мабыць, ведаеш, чаму можа быць такая нізкая ацэнка? Таму што людзям надоело просто, мабыць, гуляць. Вось людзі, якія наеліся Far Cry, маглі б паставіць такую нізкую ацэнку, таму што мы-то з 6-й пачалі. Я, напрыклад, пачаў. Момант. А ці мы у одной хлебала завалі мамонта, ці не? Дыши, не просто дзідаю. Куди ти кинув? Чуешь, тлустый? Что такое? Тиши, тиши, тиши. На тебе в сраку. Так, мы отхилялись. Добро. Ай! Нет, это я не подошел занадто близко до его. Ага, и он позбегает. Не позбегает он нас. Слушай, блядь. Щось я некое шаленство роблю, вам не подається. Я просто не могу. Penetrated. Тишей. Забежишь. Осторожней. Ай, больно. Просто под сраку, на. Ау, повернулся, як не удало. Оп, забил. А вы думали? Старый конь борозды не портить.
Ты ще? Наступне? О, слухайте, а ён перашкаджае мне адсюль. Бой. Колькі мяса. 12 мяса, кажа. Бляха, ну ён тут, вядома, памёр так, што мне перашкаджае. Зараз не магу. Придурок. А потым пытаюцца, чаму мамонты вымерлі. Вот такія олені, як я, по лясах ходзяць, бадзяюцца. Заради эксперимента. 1 на 1, слабо? Сука, ідыёт. Так, ідзем сюды, я хочу вось сюды дайсці до гэтага. Дзе нас заваліў гэты воўк. А там чырвонае гэтае вогнішча. Было б добра там вызваліць гэта. Мне падаецца, там будзе наша наступная база. Кто там, что там? Чаму гук звяніўся? Так, ну як так? Вось за каго мамонты знікла. Ну все, дизлайки уже пайшлі. Гэта суворы свет. Мы выживаем. Нам мясо патрэбнае. Так, ще улево. Ну что, я не могу проэкспериментовать? О, бляха-муха. Кто за нами тут сошить? Да ёб твою мать, бляха. Паскуда дробная. Полохаешь толькі. Добра, ідзем. Ну, нібы так. О, все на мінімапі ёсць. Кропка, якая мне патрэбная. Bonfires are large beacons that mark your territory once claimed. Get rid of nearby enemies and light the bonfire to claim them for your tribe. О, вось, мы адсюль будем пачынаць. Вось гэтая зелёненькая кажа пра гэтае. То бок, гэта атрымліваецца... Ці сюды, блять, як вы мяне бесіце. Подшвара блохастая. Я мамонта забил только что, ты мне тут. Во. Ага, тут вот стежка ідзе. Що, зараз ми пропампуємося, тут будемо валяти усім. Може взяти сякеру, слухайте, а не діду. Так. І што? На коце Bonfire. Усяго 16 на гэтай мапе, я так разумею, толькі тому што 16 на ўсю гульню неяк слаба выглядае. І гэта fast travel. Выдатна. Дзякуй велічэзнае, але дзе ворагі, пра якія мне казалі? Та мой ложак. Гэта моя схованка. Нешта тут нікога нема. Ну, няхай. Так, давай, наступная кропка, куды мы ідзем. Help Веня. Нам трэба яго эскорціць. Ну то давай, там трэба да ракі дайсці, кажуць. І пра це ўжо арыентавацца. Квітачку. Во, ля, ледавік намалявалі, вось тое, што я казаў. Гэта ж мусіць быць акурат такі той перыяд, калі мы... Ты сур'ёзна, то бок ён спальвае дзіду? А ну чакай. Бо я... Сякера ёсць, лук ёсць, дзіды нема. Ты, блядь, сур'ёзна?
Твою мать. Короче, дзіду ніколі больш падпалюваць не буду. Проебал дзіду, ну, придурочны. Просто. А цікаво, сякера тады таксама праёбаная ці як? О, бля. Ты мяне памятаеш? Я кажу, што ў мамантаў добрая гэтая памяць была. Зараз ён... А, іх двое. Цішэй, бляха, пужаеш мяне казулькамі. Обана. А вось і рака, добра. Ось там патрэбна дапамогу. Вікенцію ці як яго там клікалі, уже не памятаю. Хоць штосьці сапраўднае, дзякуй. Ну, я спадзяюся толькі, што яно геймплей псаваць не будзе. Хай сабе і сапраўднае, але галоўнае, каб не псаваўся геймплей. Вот такое, ведаеш, калі табе выкручваюць рукі перад тым, як місію нейкую выканаць. Ну, гэта такое, я не вельмі люблю. Тым больш, што. Так, дапамагчы Вене. І трэба яго суправаджаць куды? Village and increase the population. One skill point. Давай. Небо злое. Дуже... Ой, вялікі дождж павінен ісці. Заклікае гэты дождж сухая земля. Да мы пойдзем з табой, ці будзем вось гэтым займацца? То гэтая пахошча на каменьчыку расклаў. І што? Блях, вось гэта рогі. Так, reach group and talk to them. Працюю ў Вене было нейкая група. Падзем да гэтай групы. Так, а ў такім выпадку дзе браць паходні, каб запальваць такія вогнішчы? Што гэта такое? Малая, цішэй. Давай возьмем з сабой вось гэты лук. Спокойная дзевчына, ўсё будзе. А, гэта свае. Эту кветочку мы збираем. Это мы доследуем. Чекай, тут ще один. Не спешайтеся. Да ёб твою мать, давай уже. Зараз посмеетесь, але я натискаю на перенабивание. Типа у меня зброя, звычайно, гэта тоже звычка, калі бойка скончаная, натиснуть, как перенабить зброю. Куды она полетела, бля, шалёная нейкая? Ты померти хочешь, ці что? Нейкі рогаты.
Sai la siła! Чекайте, чекайте, хлопці, я там бачу, що хтось кидав щось мені. Takar, Ushanti Sakwa. Так, так, так. Хвилинку. Так, што рабіць, калі я будь на працы без рэгістрацыі СМС? Як казала одна дзяўчына, расслабіцца і атрымліваць задавальненне. Так. Лол, ауч патата. Пачаму я не чуў, што там нехта смяяўся. Думаеце, не спрацавала, ці што? Патата ж яна працавала, ці не? Santuani. Это уже наши робить. До лагеря дошли. А, моя. Отзначился. Смеху не было. Стопе. Я хочу проверить, чему. Так, смеху не было. Лол, так? Это мусить быть лол. Вот это. Ці вось гэты. Дзіўна. Мусіць працаваць, а не спрацаваў. Так, наш заплечнік увесь поўны. У нас ёсць свая вёска, я правильно разумею? Спірит Тотэм 1 з 12 з'явіўся. І мы таксама радыя, мы скачам. О, запрацавала. Што краце нейкі глюк злавілі з гэтым, як яго, божа, пішуць, з модам. Ага. Штосьці. Скуры. Усё? Мабыць, усё. Ну, крацей, гэта было ізічна. Гэта было ізічна, адзінае, што ў мяне дзіды няма. А ці можна дзіду зрабіць? Чакай. Дзіда. Вось я націскаю, нічога не адбываецца. Чаму? Таму што бракуе інгрэдыентаў, але ж... Так. Special highest damage when thrown. Вось яно што. Гэта я, дурень, трэба выкарыстоўваць троху інакш дзіду. Так. А каб яе зрабіць? Таму што мне ў інвентары яе няма. 16. Я бачу, ваўкі ўжо набеглі. Давай возьмем сякеру. Так, куды ідзем? Help Веня. Save Captive. Так, ще Веня. Щось ти його задаш, бляха? До холери. Цікаво, я кого забив зараз? Чоловіка или ось гэты? Бо у мене було враження, що я все ж таки чоловіка забив. Діда добре було бачити, ми навіть гэтага завалили. Мамонта. Алло. А я думаю, дзе яны равуць. О. Не, блядь, я тебе зараз всю скуру подрапаю твою. Что, мрази? А я тут похиляюся. Что, думали, не здагадаюся гэтак зрабіць, а? Сюды ходи.
Полетели яны на мою вёску. Залупаться. Подзалупники. А где волк? Чекай, а там что такое желтенькое у нас? Вені ивент. Слейг, это что? Массакра нейкая. Kill the invading leader. Трэця, гэта нейкая спецаперацыя атрымалася ў нас. Так, яны тут забілі аднаго з нашых. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, тут ще у нас є бонфайр гэты. Давай так, краце, ідзем сюды, а потым сюды. Так, будзе добра, мне падаецца. Ой, выбачаюсь, я гэтае паглядзеў, чатик забыў павярнуць. Уяўляеш, я яе сапраўды глядзеў, але няшмат урыўкамі, амаль не патрапіў на кат-сцэны, таму нават у галаве не шчокнула, што гэта менавіта 6. Адзінае, што заўважу, што свае у гульне нейкія крынжовыя. Ну, дарэчы, вось ты звярнуў увагу на свае, але штучны інтэлект, які кіруе паплечнікамі, тыпу там сабакамі і гэтак далей, у 5-й частцы бы зроблен лепш, чым у 6-й. Вось там там трэба ў 6-й было пастаянна клікаць на гуапо, каб ён атакаваў таго ці іншага. Ну, карацей, свае нюансы. Хтосьці з ворагаў ззаду быў. Давай. Udam palhuinja, wantar waikars. Hatra, tu sai hirachas. Udam gausuri prapars. Masi brashtaris, hada parshai. Usai gua. Тут хтосьці стаіць, показвае. А тут што, 5 шар, ці што? Есть адчуванне, што пячора тут. Хера собі снайпер. Опусти крыху. Ну, хіба что все, не? Машанчи! Ну ось зараз усё.
Ізі-пізі, вось гэта яны сабе абралі кончаную локацыю, слухайце. Мсакуй. Як дзяцей проста зверху усіх пакрамсалі. Suwinja. Там яшчэ адзін быў. Так, вось гэты быў. Sami suhagwani. Ведаеце, што зараз Манам. пагулялі вось лічы 2 гадзіны? Так? Да, 2 гадзіны акурат такі пагулялі. І ўжо ёсць негатыўны такі эфект ад таго, што... Ляха-муха. Што пастаянна трэба лутаць усё. Пастаянна ідзеш, вось гэта тыц-тыц-тыц-тыц. Туды, туды-сюды, туды-сюды. Так, добра, вызвалілі і вызвалілі. Не? Давай, хадзім сюды. Так, гэта мне трэба праз раку, праз нейкі пытальнік. Ой, ужо і ноч, ці што гэта ў нас збіраецца тут? Так, тут не пераскочыць. О, вось тут мы... Гэта мамонты, так? Мамонты. Так, олдскул, хвилиночку. Пауза. Так, ну ты, звычайно, пазбіраў, накрафціў все, папіздзіў все, пазбіраў, накрафціў. Я амаль просто што не ваюю. Ніхера сабе. Ось гэта у тебе запыт. А колькі яшчэ мне трэба ваяваць? Воу, што гэта было такое? Не было у штосьці ўперся. Прабегчы не мог. Так, тушачка моя. Можа ты мне пер'яў дасі? Стоп. Незвычайная расліна. Все збіраем. Это мотыль. Так, где вы? Где вы, бляди? Загрызли. У троих налетели курвы. Так, ну шо мы? Далеко ж, правда, тут. Ось тут мы. Ці ось тут. А чому ми тут? Цікаво. Туди. То нам кажуть, що ми відновлятися будемо тільки у наших лагерях, то нас уже на некое вогнище перенесли. Давай уже, блять, говняк ты. Ще один. Ну давай, наступный будешь, но... Бежи. Все, збігаєте як? Туди ході, кажу. Стежка, з'явилася, добре. Які питання ще на шляху у нас? Що за віно? Знов вовки.
зараз як себе пропампую. Секиру, бляха, будете ведать, вылюдки. Справа, злева. Слухай, чал, який тут живеш. І того коли бачиш, що коли тебе вовки пасуться. Що там такое за зянні? Можна поглядати? Подох. Один подох. Бо в этого мы лутали, а там... Давай сюда ходи. О, бля! І оно ще ламається. Каб хто підказав, каб хто ведав. Так. И все. Мы назбирали себе волшебных курс уже столько, что не лезет. Мы подымем в эту страну цене. Мабуть, не. Так, йомана твердкі вітанки. Почуваюся пришиблений, розумію, поздно лягла, але на хвилиночку амаль 8 годин спала. Ну, молодчинка. Я тебе праймал. Малайчынка, добрый сон, гэта па сутнасці азначае добры дзень. Як ты не круціся з гэтым, але яно вось такая залежнасць мае паміж сабою. Так, нейкі алень тут скача. Сильный дух, кажа. Ты обранец. Да не нахер, на кой? Який обранец? Кто ты, великий человек? Я Тенсай. Тенсай клича сильный дух. Медведь, носорог, тигрис, медведь. Носорог. Я знаю схованку. Тенсай там пойде. Это Тенсай или что-то там? Не. Раку давай. Помогу. Блять. Крев для выяв духа. Кровя. Для выяв духа. Прояв духа. Я п'ю з жили життя. З криниці життя. Такар, пей. Пей. Фу, блядь. Мерзоті якое. Увольні, визвали свой дух. Блядь, яка жудость. Кругом психічний, а ну. Тітки, блядь, а що відбувається? Так, візії звяров. І що? Ну, гэта у нас Хан. Find the guide. Лось. Ці олень, хто гэта? Лось.
Прыгажу. А гэта пугач. Ніводнай гульні па Far Cry без наркотычнага ап'янення. Ну так. А, прыспешыцца мы можам. Так, кіраванне як звычайным Wingsuit'ам. Ці не, гэта не Wingsuit, гэта самалёт у Far Cry так кіруецца. Болтых. А чаму гэта мы пад вадою, але нібы сярод дрэў? А, то зараз мы плыць будзем. Угу. Там мы ляцелі, а тут ужо плывем. І рукі з'явіліся ў нас. Так, толькі што пісала любіць каманду Far Cry глюкі, но... А інакш як патлумачыць увогуле, што тут робіцца, чаму з'яўляюцца гэтыя негатыўшчыкі, якім толькі давай што забіваць, на кавалкі рваць і ўсё такое. Ну, карацей, мерзотнікі па сваёй сутнасці ад прыроды. Так, бегчы мы не можам, таму прыйдзецца пешкі ісці. Покажи мне. Что тебе показать? Так, блядь, знову. Давай. Когда ты хочешь, каб я показал тебе свои здольности по кіраванню самолетом? Так атрымліваецца неяк. Шуп, пайшлі ўніз. О, ля! Гэта ж гэтая Пандора. Не рави, я не забивать тебе иду. Зноўку бегчы не можна. Ваўкі. Вось гэтая мяне атакавала. Не, вось гэтая малая мяне атакавала. Можа, гэта рысь усё ж такі. Ну, мядзведь, вядома, тут таксама маецца. Цішэй, цішэй. Зараз ты можаш мець вочы ў небе. Маё асабістае меркаванне, гэта быў правал. Як на мой погляд. Это было не цікава. Сумна. Я не ведаю, як вам глядзелася гэта ўсё, але гуляць у гэта было сумна. Гэта быў не сон. Дух совы называе Такар. Называецца Такар. Так. Ён уладар усіх звяроў. Ідзі, успакой дух звяроў. Так, духы тады прыяднаецца да бітвы. Да якой бітвы? З канібаламі? З удомам гэтым? Уладар звяроў. Ён мае звязь з савою. З надзеяй белага воўка. Ён даводзіць зграю. Толькі Такар успакоіць яго. Да.
Да. А ми можемо зараз діду зробити? Я можу. А сякеру? Progress in the story missions. О боже. Так. Чекай, боже, понакидывали. Так, я у першої частки дві не гуляв, там так само було. Я пам'ятаю, що друга частка, яка була у Африці, усі не пам'ятаю ніяких наркотрипів. Насамреч. Ще пам'ятаю, гуляв, мабуть, це була третя частка, там було типу не Альпи, як це гори Тибет, подається, там були. Ну, щось таке. І я так само не пам'ятаю там щось таке. Може, воно просто забулося вже? Хер його веде. Гори були у четвертій. Ні, четверту докладно не гуляв. Значить, це третя, там було нечто таке просто. Епізоди у голові обновляються ось з гэтым, бось як його звали, Сід, ці ніяк так, який розважав про нормальність, ненормальність, ну, коротше. Так. Урба, я собі пришпільні шкарпети придбав, надпись «Быть нормальним сумно», а малюночки жабки, які, нахилившися, показує задок. Не, бути нормальним – гэта добре. Пытанне толькі, хто праводзіць гэтую мяжу нормальнасці. Як яе вызначаць. Бо па мне, на мой погляд, мяжа нормальнасці – гэта хутчэй не мяжа, а нейкая такая. Зона. Во. Ад і да. Так, чекаю, а як ми сюди потрапили? Так. Тут нема нічого, тут нема нічого, тут аво. Капец, бляха, старый тут грибами нанюхався, слухайте. Все. Так, гэты стары чорт нам кажа, трэба заваліць, мабыць, заваліць, маецца на ўвазе. О, блядь, медведь. Медведь. Зараз мы блакітных грибов паємо. Медведя надтаем. Чекай. Бежим. Миша, Андреа завалится на стене? Миша, я тебе допомагаю. Малечина. Цікаво його ногами дриганув, ні? Профессионализм. Не, моя скоро. Медвежья, нам будет тепло. Ах, это что такое? Что за весельное коло? Ручка. О, пятюньку треба просто давать в этих местах. Камень, я все зразумеў. То бок мы там у пячоры знаходзілі таксама гэты каменьчык, толькі не было індыкацыі, што можна пятюньку гэтую даць. То бок трэба было нечым адкінуць тое смецце, ну, там же ж было ці то зямля, ці то каменьчыкі, і потым можна было гэту кропачку сабе адбіраць. Так, вось яшчэ адна, так? Обана. Так, я бачу, што нейкія ворагі надыходзілі. О, там індыкацыя. То дзе?
ці гэта птушкі былі. Незразумела пакуль што. А, во! Ідзе. У дваіх яны ідуць тут. А, у траіх нават. Ляха, супраць сонца такое сабе. Ману каку. А ну каку, кажа. Чава. О, калі падкрасціся, і вось так аднаго за другім, будзе магчыма. Іди сюди. Чуєш ти? О, ля, там ще троє. А што это у іх тут за шлях такі гандлёвы? Нейкія варагі у грэкі ідуць. О, чакай. А, гэта мне падалося, што я аўтаматычна ўжо стаў іх лутаць. Мяска. Маёва. Так. У трэцяй точно быў там па сюжэце сястра Васа, ГГ падсаджвала на наркоту. Ага. Ну, значит, забыўся ўжо. Так. Я любіла другую частку. Любіла. Яна шыкоўна, механічна, атмасферна, сюжэтна, вельмі прыгожа, але як жа хутка замахвала. Тудэму-сюдэму па вампе, хвайсаць місія, хвілін 5 едзеш, хвілін страляеш. А мне не падабалася ў другой частцы тое, што немагчыма было вызваліць некаторыя тэрыторыі і ўзяць іх пад кантроль. І вось гэтая пастаянная наяўнасць ворагаў, блокпастоў і гэтак далей, яна проста выбешвала. Ну, гэта адзінае, але... Ах, адзін туды на гэтую жоўтую кропачку. Глядзіш, што няма дзіды. Зараз мы з лука ўсіх пастраляем гэтых чарцей. Что это такое? Вызваліць Веню, кажа. Бля, тут нейкі драпежнік побач са мною. Чарговы мядзведь ці хто? Веня completed. Субраштар. Варш. Іх мова неяк падобная, ведаеце, на такую жартаўлівую. Не, типу, калі спрабуюць паздзеквацца з сербскай нейкай, штосьці падобнае. Вам так не падаецца? Спецназ на працы, а вы тут правеце придурочных. Так, готово. А, некое озеро маленечкое. Чамусьці пасярод гор. Это шмат водоемов, мне падаецца. Так.
Што ў нас далей тут маецца побач з намі? Нейкі пытальнічак. Яшчэ вось гэты тэнцэй шаман нам тут задачку павесіў. Давай паглядзім, што там на пытальнічку гэтым. Хтосьці абадзяецца ўжо. Спадзяюся, трыважэрнае нешта. Загінути. Ой, блядь, ваўкі гэтыя, слухайце, ну. Як жа ж не хочацца імі займацца, калі ў мяне толькі лук у руках. Каб іх халера. Пабраў, дзе якая. Так, пойдем. Хотя б можна на дах залезці. Свиняціна. Так, ты беларускі імперскі шавініст, табе ўсе мовы жарта. Нет. Неправда. Что ты такое кажаш? Я ж казаў, што калі спрабуюць нешта здзеклівае такое. Вось гэты, напрыклад, як іх 95-й квартал, во. Все. Мясо у нас да халеры. Какая скура. Вось яны, мне падаецца, рабілі такое не то ж сцэнка. Вот такі месяц яскравы, што не бачна гэтага. Ну, які называецца, божа, Млечны шлях. Волк ідзе. Там яго ліха. О! Одного стрэлу было дастаткова. Так, белы нейкі прыйшоў. О, спужаліся ўсе, глядзі. Так, ну лутаць іх ужо мне не варта, бо толькі стрэлы збіраць. Гэта ён сраку да мяне павернуты, правда ж? Когось рыкай. Бляха, пес. Чому яны на тэрыторыю вёскі заходзяць? Я думаю, я тут у бяспецы буду. Так. Кажуць, што танкі нікому не патрэбныя ў чаціку. Так. Я хочу пакрафціць. Можна? Ось сюды. Ось так, залезці тут будзе бяспечна, я разумею. Ой, скілы, дарэчы, колькі ў мяне скіл-пойнтаў ёсць? 4. Добре, давай так. А гэта ў мяне даступна, ужо даступна. Ага. Яшчэ адзін ёсць у запасе. Так. Цікава гэта. Карацей, у нас, я так разумею, вось гэтыя персонажы, якіх мы сустракаем, яны нам даюць задачы і дадаткова нам ще дадаюць навычкі усялякія. Так. А чаму ты вось мне паказваеш, што яшчэ магу кудысьці вытраціць? І гэта проста азначае, што вось клічнік гэты, мне ёсць скіл-пойнт. Чо за все так і ёсць.
Не вырабіць, не вырабіць, не вырабіць. Не вырабіць, нічога не зрабіць. А ў вёсцы што? Веня. Ох ты, ёпты, ніхера сабе. 300 людзёў можна назбіраць у адной вёсцы. Цікава. То бок гэта вось тыя людзі, якіх мы вызваляем, яны нам у вёску ідуць. А чаму вочы яго свецяцца дасюль? Он жа ж мёртвы. Неяк так. Вось тут вогнішча. Можна сюды неяк перанесціся? Waypoint, toggle, zoom, фільтр, цэнтр. Нічога немагчыма. Можа адсюль лепш пайсці, дарэчы. Все ж таки бліжэй будзе, мне падаецца, калі не вось так, а вось так. Так, давай, хадзем. Луш всялякі. White Yak Skin. А гэта што такое? Рэдкасная скура нейкая. І на што яна мне? О. Пэк 5. Стэш 1 з 50. Ні халера не зразумеў, але вельмі прышпільна. А гэта што такое? Крывя Ораса. Орас гэта ж племя. Гужыць неяк незвычайна. Карэньчыкі. Няўжо мы толькі будзем зараз з лукам хадзіць? Нам сюды, ось туди. То есть там ты... А, во, гляди. Адпачываюць. Вы серьезно просто стоите, ці што? Нават, я б сказал, ляжаць. Прышпілен. На каменьчыку такія ляжалі. Цікава гэта выглядала. Добра, пабеглі. Нас чакае місія. Штосьці там мяне грызе ўжо. Да ты жартуеш, ну. Дабегаўся. Задаволены. Учапіў за руку. Так, тут пытальнічак маем. Адзем сюды. То нас там бачыць, а мы яго не бачым. А ён белы, ці гэта проста глюк графічны?
Гэта вось той чал мяне бачыў? Так здалёк. Не разумею, зялёны ж. То бок біць яго нельга. А чаму паказвалі, што тыпу вораг? Ух, які рагаты! Ух, які прыгажун! Чакай, чакай, малы. Чакай, ты толькі не сыходзь. Вельмі хочацца. А ён мяне бачыць, ці што? Гэта шалень, правда ж? Гэта ж не лось. О, блядь! Это было марно. О, Дзіда з'явілася. У сенсі Дзіда з'явілася. Чакай. Ти адкуль достав? Так. Далі дров. Дзе я? Каля кемпера. Чаму я... Чаму я раней Дзіду дастаць не мог? І сякера з'явілася, і Дзіда з'явілася. Што за нах? Боже ж мой, што з гульнёй? Пиздец нейкі. Выбачаюся. Гэта не труса біць, а дакладна. Гэты трус дае звездзюлей так, што зубы не пазбіраць. Але чакай, які зграбны ён быў. Гэта мамант. Не, чакайце, мамант, не, я не хачу. Там нічога апроч мяса няма цікавага ў яго. Таму бессэнсоўна маманта біць. Але бляха алень, то гэта было цікава. Але паводзіны, дарэчы, у яго былі такія самыя, як лося ў лонгдарку, правда ж? Той таксама нагінаецца і бадае цябе. Такой рогамі. Бестмастер. Так, press Z to call your roll. Ага. І навей, каб знайсці ворагаў. Гэта 3-й ўзровень. Зразумела, што нічога не зразумела. О, блядь, ну шчэль адлётаць будзем. Можам бомбы скідаць на ворагаў, ты разумееш, а? А што гэта за... Падаецца, такая механіка ж была ў Вальгале з крумкачамі ў Assassin's Creed, правда ж? Tar, udam wantar. Во. Усіх знайшлі, кого хацелі. Усё? Як тебе зараз... А, на Z-ку націснуць, так. Яны ззаду знаходзіліся. Так, за асасінаў, ну. Штосьці такое, штосьці такое. Там пытальнічак, мы туды зойдзем.
Удам. Гучыць як нібы імя, што такое Пататыч? Гэта выпадкова не гульня ад Ubisoft? Так, яна. Выпадкова, але неяк так здарылася, што гэта акурат такія ёсць юбікі. Ну, такое, функцыя, як да, на мой погляд, дык не вельмі сюды пасуе. Усё ж такі, гэта розныя серыі гульняў, мне падаецца, механікі таксама лепш рабіць. Больш-менш розныя. Колькі вас тут? 3? Нешта яны зусім слабыя. Та што ты там спыніся ўжо дзе-небудзь, ды падохні. Тут 2 стралы у сябе ўсмактаў. Страшна. Гэтаму мясу вельмі страшна. Паглядзіце. Мяса баязліўца якогасьці. Так, слухайце, а навошта удамы зараз палююць на ваўкоў, калі ў іх ёсць, ну, яны ж канібалы. А гэта хто? Насарог. Стоп. А ці сапраўды чэрап насарога так выглядае? Чаму пытаюся? Таму што вось гэты рог, гэта не костка. Гэта ж валасы. А з іншага боку, чаму і не, калі яны так плотна сплеценыя, што фармуюць рог? Мабыць, яно так і выглядае насамрэч. Ну, гэта я так ужо. Як гэта завецца? Чакай. І, ну, напрыклад, так, use meat to craft bait. Ой, божахна, дзе? Craft meat. Так. Follow the blood trail to the wolf den. А, ты глядзі, мы недзе знайшлі, атрымліваецца, дзіду. Вось так вось шлі і знайшлі. Адзіна толькі гэта не бачыць, адкуль у мяне сякера ўзялася. Дзічына. Срака просто. Храбысь. Ён гэтага сораму не перажыў. Стралу ў срацы маецца на ўвазе. Пайду з лепусам абмяркую. Вядома, трэба абмеркаваць з лепусам. Дзе крывавыя сляды? Яны тут скончыліся. Але на мінімапе паказвае, што нібы яны вось тут ідуць. Бок мінімапа больш карысна за гэтае, за тое, што перад носам робіцца. Так сама. Звычайныя рэчы ад Ubisoft. А мы тут, дарэчы, змагаліся з лосем. Хай будзе той алень лосем звацца. Bait and taming beasts. Craft bait. Добра, гэта мы ўжо зрабілі. Кінуць... Кінуць што? Куды, як? На 3-ю кнопку. Яно прывабіць у драпежніка, і ён, калі сядзіць, да яго наблізіцца, заціснуць Е, а потым B, каб што? Паглядзець на звязанага жыву. Так піша. Нічога, што мы вось тут збоку падыходзім, правда ж? Ну гэта ж... Спакойна, кажу табе. Оу, вось яно што. То бок гэта мы не тое, што мы звязваем tamed. Tamed.
Карацей, ангельская моя яшчэ не дазваляе. Так, спадзяюся, тут на Мішу гелікоптер. Тут ёсць лось. Штосьці цяжэй за гелікоптер ёсць. Naughty. Так, вядома, што мы джышкаю будзем карыстацца, каб прывабліваць, адзначаць. Але гэта цікава. Так, дзе лось? Валера яго бяры. Ён мне патрэбны. Чуеш ты, рагатае чмо? Сюды хадзі, мы з табой не скончылі яшчэ. Хто там трындзіць дзесьці? Так, to send you hold and press Alt to recall your beast. А цікаво, який Alt, і чому я не можу викликати свого звіра? Ну, добре, коротше, усього гэтай гульні вось неяк так працуе. Нібы працуе, нібы не. Так. Beast меню, може ми його просто відкликали? Beast Master completed. Time утаймовать. Утаймовать гэта слово, мне падаецца, як перакладала ў мяне, дарэчы, у Шаіха. У Ведзьмары утаймоваць. Зараз чакай, як яно насправді павінна гучаць. Таму што утаймаваць гэта нешта схаваць, прыхаваць ад кагосьці, каб ён гэтага не заўважыў. Так, альбо ты неяк так хлусіш такім чынам, каб нешта не даказаць, утаймаваць нешта. Гэта няправільна. А тут, бляха. Памятаю, што там корань, не корань, ну так, корань слова быў кара. Типа не укараціць. Неяк па-іншаму. Ой, і прыручыць таксама не падходзіць, бо гэта звязана хутчэй з дрэсіроўкаю. Утаймаваць, утаймуеш, утаймаваць, уціхамірыць, супакоіць, падпарадкаваць волі чалавека вербом. Дзякуй. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. А я чамусьці гэтае слово сустракаў толькі ў тым сэнсе, які я табе распавёў зараз. Так, чакай, дзе яно? А, тут знікла ўжо гэтая кропка, я тут бадзяюся чамусьці. Так. Лось, будзе ці не? Лося сюды мне, хутка. Гульня. Ён жа ж тут быў, белы такі, прыгоженькі. Хачу сабе такого. Скарыне, блядь, не скараціць. Карацей, штосьці. Потым па гэтае паглядзім. Прашравас Бёрс Локейшн. Калі я на Б націсну, мне зробяць. Усё, так? О, так і ёсць. Мы, короче, просто адправілі свайго паплечніка далей. А у нас ёсць белы волк, каб вы ведалі, чэрці. Сцеражыцеся, бо мы зараз вам на гэта напаем. Оба-на. Ось, малайчынка. Я таксама задаволены, як ты гэта зрабіў. Малайчына. Кавалак мяса ты заслугоўваеш. А ну-ка. Ха-ха, ты глядзі. І тут абдымашкі яны зрабілі. Ну ўсё. Мне трэба будзе злавіць майго гэтага медведзіка. Мы тут будем з медведзікам панаваць на гэтай мапе.
Што далей? Што далей? У нас тут нейкі пытальнік, тут пытальнік. Давай падыдзем, паглядзім. Ух, халера, ён там. Трэба вяртацца. І яны ўсе забаяліся. Малайчына, малайчына. Бля, кінуўся толькі і ты проста на пяту адразу. Бляха, скуль столькі гэтых. Маманту. Бадзяюцца сябе, слухайце, тут. Шкада, што лось знік, няма яго. Ще вороги ніякі. Мы ж только что тут были, як яны тут завеліся. Вось гэтая, бляха, генерацыя. Супакойся, божик, ну. Ага. Берем, подпаливаем. Так, я ж правильно все роблю? А як загасить себе? Вау, чекай, я думаю, что это... И оно мне сраку смалить. Оказывается, тут трава подпалилась. Есть еще некое угамовать. Тиши, малый, ты что? Ты поугомонись, отсюда пришло, так? Дык, а что это такое? Як сюда потрапить? Та ніяк не трапіць, толькі праз гэтае месца. Дзіўна, карацей. Што тут рабіць, каб гэтага пазбавіцца? Невядома. Так, ну, калі ўжо такая песня пайшла, і што ў такім выпадку? Па скілах мы ўсё пракачалі, прапампавалі. На мапе што мы можам зрабіць яшчэ? Толькі сюды эскорт гэтых веняў пайсці, так? Мы можам сюды перанесціся? Вейпоінт толькі павесіць можам сюды. Так, ось няблага было б гэтае. Захапіць, каб мы сюды маглі тэлепартавацца, все ж таки бліжэй сюды ісці. Ну, а пакуль што паляцелі.
А там уже пешки пойдем. Так, Лепос уписывается в наш движ, будем на 3 минимум. Выдатно. Ale guardam nasz mal. Ну вот погребу и не буду брать ягоную скуру. Шо? Я Клинси вон. Пішов нахер. Смажений кавалок. Так, бачу, що нам позначають нечто звіній. Зв'язане. Ой, ёб твою мать. А цьому заскочить можем тут чи ні? Ось тут паскуда. Загрузишь? Я дома. Это ж имба. Ще один зостався у їх. Уся? Population 18. Подросло кроху. Видатно. Так, бежим, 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 бежим. Далеко ще 500 метров, каже. Что там, звери? А что тут у нас такое? Некий лягер. А, до речі, ми з ними воювали вже. Чи ні? Ех, круті. Некий блокпост, звичайно. Нічого не захопить заради стільки ресурсів. Так, во, это добре. В'язковці наші чергові доступні. La faccia, Walham.
Guarpati. Su, tapacham. Al wash. Что, знову медведь тут поруч з нами? Ну то я сподіваюся там гэта. Тільки тобі хедшоту треба. Ні, як ти не по православному, то ти робиш, слухай. Тиши, мало, тиши. Угара. Во! Ось гэта нормальово. Прыгажон. Гадаванца? Ну так. Нешта тут мігацел, я бачу. Вось гэта. Я яго не залатаў. Ты што, ванітуеш ці што гэта зараз было? Аж патата. Нормалява. З його виросте нормальовий бойовий собака. Так що не переймайся. Вигодую. Он же ж там за гэтым слупом. Усіх забив. Малайчинка. На, тримай кавалочок. Абана. Так, где там вогнище? Ой, оно наверсе вогнище. Чекай, як буде залізти. Ось тут стежка. Там что, белый медведь? Ці гэта буры медведь. Просто ён далёка знаходзіцца. Гэта як з гэтымі бляха. З мамонтамі. Тучачка. Толькі да ночы дабраліся да гэтага месца. Забіць усіх ворагаў, так? Тут бачу аднаго. А, вот другі. Валерам низом страшно тут боба жить. Все, пошел грызти. Так, что с тем? А, подпалить зараз треба будет. Все, другие есть с 16. Ну что, будем потиху рухаться. Я лишу, что на этом мы скончим на сегодняшний день. Так, схавай, бо я ведаю, зараз згарить, потом я его не знайду.
Плюс 3. До речі, кожне вогнище нам дає плюс 3 у нашу вёсочку. Яшчэ не зразумела чаму, але даюць скіл-пойнт, які мне пакуль што няма куды вытрачаць. Але ты, можа, я не ведаю, ці ты заходзь, ці ты выходзь. Давай тебе яшчэ пачухаю крыху. Які задаволены. Які ж гэта воўк? Ну які ж гэта воўк, ну? Туды ідзі. Звычайны сабака. Так. І вось так. Усё. Так, давайте, шановныя мае, будзем паціху разыходзіцца. Велічэзна вам дзякую усім за прагляд. Спадзяюся, за вашыя падабайкі і падпіскі таксама. Хто у нас? Курыска ёсць, я бачу ўжо. На твічы ёсць. І Незнарок ёсць. І Лепус ёсць. Ёп, красота. Вядома, мы скочым да Лепуса. Бо мы яго не былі чортавую херавую кучу гадоў. Так што ўсё, мы з вами побачымся сёння ўвечары. Мы будзем гуляць таксама з Лепусам і ВРВ у Ready or Not. Нейкі там шутер, я яшчэ не гуляўся, таму не ведаю, што гэта будзе. Але спадзяюся, што будзе цікава. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Побачымся ўвечары і заўтра. Усім пакуль.